Што рабіць з выгараннем? Гэтае пытанне задаюць даволі шмат творчых людзей, якім я і з'яўляюся. Я пішу тэксты песень, пішу аранжыроўкі, пішу як і свае песні, так і на замову. Фотаграфую, здымаю відэа, вяду відэаблог, вяду тэлеграм-канал, яшчэ падпрацоўваю і да, у мяне бываюць выгаранні. І што я раблю? Да ўсё проста. Калі я пішу шмат песень за адзін тыдзень, а бывае такое даволі часта, і калі я выгараю ў гэтай справе, я пераходжу на відэаблог і здымаю шмат відэа. То бок пераключаю свае мазгі з адной творчасці на другую, але творчую справу зусім не кідаю. У выніку мой мозг, не адпачывае, але напаўняецца каштоўнай інфармацыяй, вопытам і новымі знаёмствамі. Пагэтуль, сябры, калі вы выгараеце, варта не кідаць справу творчую, а пераключыцца ў нейкі іншы бок. Там вы здымаеце відэа, фатаграфуеце, напішыце верш, ці наадварот, пішыце вершы, здыміце відэа. Вось і ўсё, вось такая моя формула. А вас папрашу ў каментарах падзяліцца сваёй формулай ад творчага выгарання. У мяне ёсць тэлеграм-канал, на яго вам варта падпісацца. Гэта быў Янка, да новых сустрэч.